Гэта Максім з падкаста «Зроблена ў Польшчы» і сёння ў нас незвычайны выпуск. Гэта старт новай рубрыкі, у якой мы будзем размаўляць з мігрантамі, якія прыехалі ў Польшчу і добра тут уладкаваліся. Вывучылі польскую мову, знайшлі працу на польскія і адчуваюць сябе тут як дома, ці амаль як дома. Вядоўцай новай рубрыкі будзе Таня Дзямчук, якая стварае падкаст «Працавацца» пра кар'еру. А першым госцем будзе мой сувядоўца па падкасту Кірыл. Праз гісторыю яго жыцця ў Польшы мы пабачым, як змянілася краіна, Варшава і стаўленне да мігрантаў за 20 гадоў. Пачынаем. Усім прывітанне, гэта падкаст «Зроблена ў Польшы» і з вамі я яе вядоўца сёння, таму што сёння ў нас такая спроба першага агульнага выпуску майго падкасту «Працавацца», падкасту о феномене кар'еры ў нашым жыцці, увогуле адносін з працай і падкасту «Зроблена ў Польшы». Прывітанне, Кірыл. Прывітанне. Мы сёння паразмаўляем трошкі пра тваё жыццё тут у Польшы, пра тваю працу, пра то, як ты яго будаваў і што ўвогуле адчуваў гэтыя моманты. Неяк так паглыбімся ў тваю гісторыю. Спадзяюся, што размова атрымаецца вельмі цікавай і для цябе, і для нашых шаноўных гледачоў. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Калі ты пераехаў? У 2006 годзе. 2006 год. 6 ліпеня, мой першы дзень у Польшчы. Ты адзначаеш гэты дзень? Так. Як? Ой, гэты дзень такой, ведаеш, ностальгія. Ось, я вельмі добра яго памятаю, ад пачатку да канца, можна сказаць. Менавіта сам дзень? Сам дзень і 2 папярэднія дні, бо я ехаў да Польшчы 2 дні. Выехаў з Беларусі 4 ліпеня. Гэта быў першы ўвогуле раз у Польшчы, ці ты ўжо тут быў раней? Гэта быў першы раз у Польшчы. Гэта ўвогуле быў першы раз за мяжой у краіне, якая не з'яўлялася раней часткай Саюза. Так. За граніца, да? Вось такая. Так, такая сапраўдная заграніца, скажем так. Колькі тебе было год? На той момант успомнілася 19 уже. Але сапраўды я быў яшчэ дзецюком. Які былі першыя ўражанні, помніш? Першыя ўражанні гэта быў такі, ведаеш, сумесь страху з такой неўпэўненасцю, эксцытацыяй у нейкім сэнсе, бо я разумеў, што пачынаецца нешта новае, цікавае, вялікае жыццё. Я вырваўся ад бацькоў і ўвогуле такое студэнцкае жыццё таксама за мяжой. Краіна насамрэч вось на той момант выглядала зусім інакш, аніжэлі цяпер. Ты кажаш, яна зусім інакш. Што было прям паміж Польшчай цяпер і ў той момант, так? Па-першае, Польшча была значна беднейшай краінай. Ось, і, канешне, у вочы адразу кідалася тое, што гэта капіталістычная краіна. Ось, паўнавартасная. То бок, вялікія рэкламы, вялікія гандлёвыя цэнтры, якія на той момант у Менску толькі пачалі з'яўляцца. Гіпермаркеты. Я памятаю, як мы проста рабілі набегі на Ашан ці Карфур. Так, гэта было такое нешта, амаль што новае, так, бо ў Менску там толькі першыя гэтага тыпу рэчы з'яўляліся. Па-другое, гэта была зусім іншая краіна, калі гаворка ідзе пра стаўленне для іншаземцаў. Ось, гэта вельмі важнае пытанне, канешне. І тут такая, я так прям, ведаеш, дыханне прям набіраю ў гэты момант. Што тут было? Было просто вельмі ветліва, ніхто на цябе не звяртаў увагі. Вось, я памятаю, што мы у першы час пасля пераезду хадзілі па Варшаве з такімі бэйджыкамі, дзе было напісана програм стыпендыяльны жонду РП імення Константego Каліновскага. І людзі так з зацікаўнасцю глядзелі там у транспарце на гэтыя бэйджы, там, што гэта? Гэта вы, пра вас у тэлебачанні распавядалі. Ой, як крута, з Беларусі прыехалі, вау, файна, зашибісь. Вось, і параўнайце гэта. Так дзіўна зараз гучыць. Гэта точно было, да? Так, гэта гучыць сапраўды дзіўна, і такое часам уражанне, што гэта было недзе ў мінулым жыцці. Гэта вось другая рэч. І трэцяя рэч, што на той момант, ось з першых такіх уражанняў, на той момант Варшава выглядала ў нейкім сэнсе нават крыху бяднейшай за Менск. Бо у Мінску чыстенька. А то бок бруднейшы? На той момант яшчэ так. То бок краіна толькі спрабавала выкараскацца з тых 4 літр, у якіх яна апынулася пасля трансфармацыі палітычнай так у 89 годзе. Толькі-толькі ўвайшла ў ЕС, вось на той момант 2 гады.
І яшчэ гэтых велізарных грошай еўрапейскіх інвестыцый яшчэ так моцна не адчувалася. Дастаткова сказаць, што на момант, калі я з'язджаў з Менску, у Менску ўжо даўно не ездзілі старыя карусы. А ў Варшаве яны ездзілі прыкладна да 2015 года. Вось. Была такая эклектыка. З аднаго боку капіталізм, дэмакратыя, свабода, так? Вось, а з іншага боку было бачна яшчэ вось такі злепак. Дарэчы, Варшава, зараз, я думаю, усе нашы гледачы ведаюць Рондо Дашынскага. Гэта проста вось такі кластер бізнесаў, так? Вялікія хмарачосы і так далей. Калі я толькі прыехаў, гэта выглядала як пасля цяжкага бамбардавання. Ось, то бок стаялі нейкія старыя разваліны. Карацей, шматлікія раёны, якія вось цяпер выглядаюць як ультрасучасныя, ультрамадэрновыя, на той момант вось выглядалі прыкладна вось так, быццам бы вайна скончылася не так даўно насамрэч. Студэнт праграмы Каліноўскага. Які універсітэт? Карацей, ўсё выглядала так, што у нас прыехала 250 чалавек. Это першы быў? Першы, ось такі сапраўдны. У вас таксама ёсць вот это, да? Ёсць, канешне, гэта там пасля прыязджалі салагі. Дык вось, так, нас прыехала 253 ці 254 асобы. Планавалася 300, ну, але вось набралі столькі на той момант. Першыя 3 месяцы мы мелі такія падрыхтаваўчыя курсы на Варшаўскім універсітэце. На мову? Мова, гісторыя Беларусі, гісторыя, такая праўдзівая гісторыя Беларусі. Окей. Так, акрамя таго, здаецца, былі заняткі яшчэ там з ангельскай і агулам з такой вось сучаснай гісторыі палітычнай Еўропы і свету. Акрамя таго, у нас было турнэ. У нас было турнэ па Польшчы. Мы прыехалі на пачатку ліпеня, і ліпень вось былі заняткі, а на ўвесь жнівень нас пагрузілі у, ледзь не сказаў, аўтазакі, аўтакары, кажуць па-польску, так, у вялікія аўтобусы, і вось там было, здаецца, 4 ці 5 аўтобусаў, і мы паехалі вакол усёй Польшчы. Мы былі ў такіх, амаль што ва ўсіх буйных ваяводскіх гарадах, і не толькі ваяводскіх. Вот эти все 250 чалавек? Так. І пры гэтым у кожным горадзе быў вялікі прыём у наш гонар. Ось, я дагэтуль памятаю, як найбольш, здаецца, адзначыліся 2 гарады. Гэта быў Уроцлаў, дзе прэзідэнт горада зладзіў проста вельмі ўрачысты прыём, які скончыўся вялікай імпрэзай, ось, амаль што да раніцы. І Беласток, дзе для нас зладзілі вечарынку ў клубе. Ось. А на другі дзень, здаецца, о 7 раніцы мы павінны былі выязджаць. І я проста памятаю, як усе вылазілі з акадэміка. Мы так затрымоўваліся на 2-3 дні ў кожным горадзе. Вывальваліся ці вылазілі? Выпаўзалі з акадэміка, і калі мы селі ў аўтобусы, то шыбы адразу зрабіліся такія мутныя, і нічога не бачна. Ось, і мы праспалі ўсю дарогу. Наступны прыпынак, здаецца, быў у Гданьску, калі я добра памятаю. І пад канец 3-го месяца у нас пачалося размеркаванне. Ось, пачалося размеркаванне, бо хэнч, то бок ахвоту прыняць нас, бо нас прымалі на бясплатныя студыі, так, ось, на бясплатную вучобу. Падпісала гэты дакумент 400 польскіх вузаў. То бок все хацелі. То бок, амаль што ўсе там, ці нават усе, проста так. Вось, і я патрапіў па размеркаванню пад Варшаву, у слаўны гарадочак, які называецца Пултуск. Вось, я там вучыўся. А вот это размеркаванне, гэта і па факультэтах, і па універсітэтах, ці выбіраў ты спецыялізацыю? Так, не, канешне, так. Я ведаю, што ідзі. Нікога, хто зацікаўлены, скажем так... Філалогіі там, я не ведаю. Нікога, хто зацікаўлены вось філалогіяй, не накіроўвалі на квантавую фізіку, ці наадварот. Так, то бок мы складалі, насамрэч, такі квесціонарыюш, то бок такую анкету запаўнялі. Рабілі, наколькі я памятаю, нейкія там тэсты, і выказвалі, пісалі 3 гарады, 3 універсітэты, якія мы хацелі б. Вось, там на першым месцы, на другім, на трэцім. Але, як пасля высветлівалася, ніхто асабліва на гэта не глядзел, і проста размяркоўвалі, там не ведаю, якім чынам, але вось хто куды патрапіць. Са мной у Пултуск патрапіла каля 10 чалавек, наколькі я добра памятаю. Ось, з некаторымі я дагэтуль нават атрымоўваю так больш-менш кантакт. Пултуск — гэта гарадок, дзе жыве 20 000 жыхароў.
Як Вось. Слуцк? Не, менш, чым Слуцк. Вось не ўпэўнены. Менш. Карацей, гэта такі невялічкі гарадок, насамрэч, але блізка да Варшавы, 50-60 кіламетраў. Нават у такім малым гарадочку на той момант да нас ставіліся абсалютна прыязна і абсалютна ветліва. Ось. Я памятаю, што нават калі мы там шлі там кампаніі там на вучобу ці з вучобы, ось, то на Адзесе да нас падыходзілі там і пыталіся, адкуль мы, бо не на іхняй мове размаўляем, так. Ось, ім усім было цікава. Ось. І стаўленне было сапраўды вельмі пазітыўным. Калі вярнуцца да тэмы выбранага накірунку, а чаму паліталогія ўвогуле? Ведаеш, ну, па-першае, юнацкі максімалізм. Окей, ты кропка, да? Юнацкі максімалізм гэта па-першае, бо, ну, скажем так, у мяне ў жыцці было некалькі найбольш улюбёных маіх прадметаў. На першым... Гісторыя? Не, на першым месцы у мяне заўсёды была матэматыка. Вось матэматыка, на другім гісторыя, на трэцім геаграфія. Вось тры мае улюбёныя рэчы. То бок і сціслыя навукі, і гуманітарка. Пры гэтым у Беларусі я вучыўся ў нархозе, фінансы. Ось. А чаму я вырашыў змяніць? Таму што на той момант вось праз гэты юнацкі максімалізм і пра тое, што вось новае жыццё, усё такое, мне вось было цікава вывучаць менавіта гэта. Ці я шкадую? Не, абсалютна. Вось у мяне былі сапраўды цудоўныя выкладоўцы, з некаторымі дагэтуль утрымліваю вельмі добрыя кантакты. Сярод іх вось варта выдзеліць гэта такі мой, можна сказаць, амаль што сябра дагэтуль, гэта прафесар УВУ Томаш Свомка. Ось ён вельмі вядомы палітолог, ён увесь час у тэлебачанні. Выдатнейшы чалавек, які даў нам усім вельмі шмат цікавых ведаў. А кім в Польшчы працуюць пасля факультэта паліталогіі? Ну, насамрэч, у мяне спецыялізацыя называлася палітычны маркетинг і рэклама. Сярод людзей з маёй групы, з якімі я вучыўся. А некаторыя людзі працуюць нармальна па спецыяльнасці. У піар-агенствах, у рэкламных агенствах. Не абавязкова звязаных з палітыкай. Не абавязкова звязаных з палітыкай. Пры гэтым ёсць, напрыклад, людзі, якія пайшлі ў самакіраванне. Ось ёсць знаёмая, з якой вучыўся, яна застэмпца бурмістра. Ось, то бок зам бургамістра аднаго з гарадоў пад Варшавай. Ось, мы з ёй разам вучыліся. Я памятаю, што яна ўжо на той момант выказвала такія погляды, што яна хоча менавіта ў самакіраванне. Яе гэта вельмі цікавіла. Яна не хацела пераязджаць у Варшаву. Ну, увогуле, у Польшчы вельмі моцна гэта такі мясцовы нацыяналізм, можна сказаць, такі быць на сваёй зямлі, не выязджаць, калі можаш. Ну, што няма такога, як все на Менск, да, тыпу, што ты ўсе ў Варшаву? Не, вось у палякаў гэтага няма. І зараз? І зараз. І гэта сапраўды файна. Я так заўважаю, так, што я вось калі камунікую, напрыклад, з людзьмі, там, Аполе, такі Аполе топ, хачу там жыць, ну, вот, і... Мне гэта сапраўды ў паляках вельмі падабаецца, і у шмат чым, дзякуючы гэтаму, у іх атрымалася захаваць гэтую такую сваю мясцовую культуру. Так. І нават... Месцячковую, скажем так, нават. Дзе ты працаваў? Падчас студыі ці пасля, ці была некая такая праца? А вось гэта цікава, бо я пачаў працаваць праз 9 месяцаў пасля пераезду, яшчэ будучы студэнтам. Так неяк атрымалася, што да мяне польская мова проста прыклеілася. Хаця я прызнаю шчыра, я не хадзіў на заняткі, амаль што на курсы. Здаецца, першыя 2 тыдні. Вот эти вот погружэнні. У мяне заўсёды былі праблемы з паводзінамі ў школах, так, з дысцыплінай. Таму так, я не хадзіў. Я, можна сказаць, вывучаў жывую з палякамі. Чытаў, размаўляў. Нас выкінулі за борт і сказалі: плывіце. Ну, і я пачаў плыць. А што ты маеш на ўвазе пра прыклеілася? Просто вось я яе асабліва спецыяльна не вывучаў. Я дагэтуль, вось калі мяне пасадзіць і спытаць пра нейкія дакладныя правілы, так, то мне цяжка будзе патлумачыць асобе, якая не ведае польскай мовы, правілы польскай мовы. Але пры гэтым я пішу без памылак. Ты той самы чалавек, который я не ведаю, як я просто, сапраўды, я просто так склалася гістарычна. А калі да вас польская мова не прыклеілася магічным спосабам, як да Кірылу, да мяне, напрыклад, не прыклеілася, а я жыву тут ужо 5 год, то запрашаем у школу польскай мовы польскі на так.
У польскай на так можна вучыцца як онлайн, так і офлайн у Варшаве. Вось я асабіста вучыўся на ўзроўні B1 офлайн і зараз вучуся на B2 таксама офлайн, таму гэта асабістая рэкамендацыя. А як вы ўжо напэўна ведаеце, для падпісчыкаў і падпісчыц зроблена ў Польшчы ёсць адмысловая скідка 15% па прамакодзе зроблена. Таму далучайцеся. Ты ведаў трошкі польскую мову да таго, як пераязджаць? Цікавае пытанне, так, бо на пачатку 2000-х у менскім кабельным тэлебачанні былі часам польскія каналы. Вось я дакладна памятаю, што быў Пальсат праз нейкі час. Я яго вельмі любіў глядзець. Я нічога не разумеў амаль што. Вось, але здаецца, што проста наслухаўся нейкі. Фанетычны памятнік, гэта. Магчыма. Плюс да таго, я не ведаю, ці гэта працуе, ці не працуе, што там нейкія карані таксама ёсць. Вось, там, прынамсі, 1/4, вось, скажем так. Магчыма, гэта таксама нешта дае. Ну і карацей, на пачатку 2007 года я зразумеў, што неяк мне нудна. Трэба... Вучоба гэта, вось, так. Трэба пайсці папрацаваць. Я даў, яшчэ на той момент быў такі сайт, гэта нешта накшталту Elixу. Ён называўся Gum3. Вось, такія абвесткі, так можна было даць. І я даў абвестку, што вось студэнт шукае працы і сярод, ну, скажем так, скілоў, ну, што я мог на той момент пазначыць? Ну, валоданне, там, расійскай, беларускай мовай. Юношскі максімалізм. І карацей, так, і карацей праз, ну, мне напісалі з бюро перакладаў. Нічога сабе. Я, так, і, дарэчы, вось мы зараз знаходзімся ў студыю, адсюль, даслоўна, 200 метраў. Вуліца Круча. Там вось знаходзілася тое бюро перакладаў на той момант. Мяне прынялі на працу як карэктара. Але не, увогуле было цікава. Я прыйшоў на суразмоўе, сядзелі шановнае панства, там уладальнік і ягоная жонка. Вось вельмі мілыя людзі, сапраўды. Я вельмі ім удзячна дагэтуль. І яны мне далі дакументы 18 стагоддзя, пісаныя царкоўна-славянскім. І, ну, вось, калі ласка, шаноўныя, ці вы можаце гэта прачытаць, зразумець і перакласці. А з рацыі таго, што я цікавіўся гісторыяй вельмі моцна, я гэта прачытаў, зразумеў і пераклаў. І, карацей, мяне прынялі на стажыроўка. Вось. І некалькі месяцаў я быў вось, на такой стажыроўцы, а пасля яшчэ вельмі шмат гадоў я быў як пазаштатны перакладчык. Ось, то бок фрілансер, які з дому працаваў. Ось, я працаваў на ўдалёнцы яшчэ тады, калі гэта не сталася мейнстрімам, так, дакладна. І гэта цягнулася так даволі доўга. Ось. Ну, гадоў, здаецца, пад 10. Яшчэ адна праца, ці гэта была асноўная твая праца? Гэта была як увесь час, як дадатковая. Такая дадатковая, сур'ёзная падпрацоўка. Чым яшчэ займаўся? Ой, чым я толькі не займаўся. Можна, калі гэтага многа, ты можна гэта ведаеш? Не, гэтага не так, не, гэтага насамрэч не так шмат. Я памятаю яшчэ быў, я не ведаю, ці гэты клуб існуе дагэтуль. Ёсць акадэмік, які называецца Рів'ера. Ось такі вялікі, высокі блакітны будынак, шкляны. І унізе знаходзіўся культавы клуб «Ремонт». Ось, ён быў культавым яшчэ ў 70-е гады. Ось, там былі, нават дагэтуль можна знайсці здымкі адтуль, якія там адбываліся рэйвы ў 70-е. І вось, карацей, уладальнік гэтага клуба прымаў нас на працу. Там працавалі амаль што каліноўцы, амаль што ўсе. Ось, здаецца, мне праз ремонт прайшло, ну, палова праграмы Каліноўскага. Барменамі. Ось бармены, афіцыянты, вось усё такое. Клуб начны. Ось. Вы не паверыце, колькі плацілі, я памятаю дагэтуль. 7 злотых на гадзіну. 7 злотых на гадзіну. Колькі долараў тады быў? У 2007 годзе даляр каштаваў прыкладна 3,5 злотых. Ну, амаль што як цяпер. Карацей, за ноч мы атрымоўвалі 84 злотых плюс напілкі, якія складалі злотых 15. Ось, 100 злотых. На той момант, 2007 год, і там ужо крыху пазней, там ужо на 2008, гэта былі сур'ёзныя грошы. Ось, бо наша стыпендыя складала 1240 злотых штомесяц. Ось.
І на той момант гэта было не нашмат менш за сярэднюю зарплату нетто. Ось, то бок, ну, пошта дала сапраўды добрую базу і добры старт, за што я буду ёй заўсёды ўдзячны. Ось, а гэта была такая падпрацоўка, і акрамя таго, акрамя падпрацоўкі, вось, дарэчы, гэта быў такі вельмі важны этап інтэграцыі, так? Бо мы там і размаўлялі з кліентамі, і з супрацоўнікамі палякамі, ось, і, дарэчы, таксама ўсё было вельмі ветліва, абсалютна ветліва. Я так заўважаю, як ты падкрэсліваеш гэты момант. Ну, Бо што розніца такая... паміж тым, што было ў той момант і што цяпер, яна проста як бездань. Вельмі вялікая. Ці працаваў ты хоць калі-небудзь па спецыяльнасці сваёй? Па сваёй спецыяльнасці? Не. Я ніколі не працаваў па сваёй спецыяльнасці, гэта назаўсёды засталося маім хобі. Ось. Я ўвесь час гэтым цікавіўся, увесь час сядзеў у гэтым, вось, то бок як такое, ну, галоўнае хобі, так, у жыцці. Але спецыяльнасці маёй гэта не стала. А чаму? Ну, вот па тваіх адчуваннях. Я думаю, што шмат хто з беларусаў на дадзены момант мяне зразумее. Калі я кончыў вучобу, то ў мяне скончыўся пашпарт. Ой. Ой. На той момант гэта было ой. Ось, ніякіх дакументаў падарожжа яшчэ не было. Ось, ну і, скажем так, жыццё зрабіла такі... Пачало рабіць вельмі вялікія развароты, скажем так. Ось, ну, было цяжка, але, ну, я разумею, што ў дадзены момант шмат каму нашмат нават цяжэй. Было цяжка, складана, плюс яшчэ на той момант не было ніякіх арганізацый. Інтэрнэт гэта былі форумы, такі ў асноўным, так, ну, там, ВКонтакце, ну, ось, магчыма. Фейсбук толькі пачынаўся неяк там. Ось, шукаць нейкую інфармацыю, шукаць нейкай падтрымкі, ну, амаль што не было дзе. Ось, і проста, ну, што заставалася? Паехаць на Табарову. А што гэта? Гэта... Ну, вуліца, па-першае, а што там? І там ужин да справ цудзаземцаў. Боже, что я так не ассоциировала. Менавіта той самы. Той самы Табарова, слухай, мне ж прям это соромно стало, как это я тут. Ось, я думаю, што шмат каму з нашых глядачаў не трэба тлумачыць, што знаходзіцца на Табаровай. Ось, ну і што? Ну і ўсё. Ручкі ўверх і здаемся. А пасля чакання? Доўга. 20 месяцаў. Так, наша энергия прям упала в этот момент. Мальчики, водочки нам принесли. И сейчас пойдет эта размова. За гэтыя 19 год, якія яшчэ у цябе былі прафесіі тут? Вось пасля таго, як я скончыў вучобу і вось патрапіў у гэтую такую бюракратычную пастку крыху. Ось, то бок нейкі час у мяне засталася толькі падпрацоўка. Ось, плюс працаваць было цяжка, бо дакументы. На той момант, калі камусьці з палякаў чалавек прыносіў ТЗ-ТЦ, то бок тымчасовае засвядчэнне тажсамосці цудзаземца, то на сябе глядзелі вялікімі вачыма і пыталіся вас іздас, так? І насамрэч мне проста вось дапамаглі вельмі проста сябры, якія працавалі ў фірме. Гэта быў кол-цэнтр, насамрэч, звычайны, так? Але гэта была стабільная праца з умовай працы. Тады гэта не было так, скажем так, распаўсюджана. Значна больш было умовы зляцэння. То бок з соцпакетам зусім, што там трэба, і з добрым заробкам. Ось. І я так прыкладна працаваў год з кавалачкам, так? Па дарозе яшчэ памятаю, таксама працаваў у нейкім медыцынскім цэнтры як адміністратар, то бок у адміністрацыя. Ось такі там у менеджменце чэлік, які сядзіць і адмініструе паперачкамі. Ось нешта такое. Чым ты займаешся зараз? Ну, на дадзены момант у мяне свой невялічкі бізнес, ужо больш за 10 гадоў, так. Невялікі сямейны бізнес. Слухай, ну вот я так чую, што ты падкрэсліваеш, што раней было лепш стаўленне. З майго пункту гледжання менавіта, магчыма, гэтай бездані няма. Хаця я прызнаю, што цягам апошніх 2 гадоў я таксама сутыкнуўся з ксенафобіяй. Ось, будучы чалавекам, які ўсё ж такі, ну, добра размаўляе па-польску і жыву тут давно, і я грамадзянін. Вот я хацела сказаць, как бы па якіх крытэрыях? Я вельмі давно грамадзянін. Мне здаецца, што увогуле амаль што ўвогуле немагчыма пазбавіцца акцэнту цалкам. Падляшскі, можа быць. Калі з чалавекам паразмаўляць 5 хвілін, то ў нейкі момант дакладна выплыве.
Плюс яшчэ фактор стрэсу. Вось я па сабе ведаю, што калі я ў стане стрэсу моцнага, то пачынаю сыпаць проста вось. Ну, неяк мозг перастае Гэта кантраляваць. нармальна, нават калі я заўважаю, напрыклад, у групе тэрапеўтычнай з украінцамі, украінкамі, тыя, хто перайшлі, і я нават і на беларускую перайшла по вайне, калі вайна пачалася, паўнамаштабная, напрыклад. І як толькі ідзе нейкая тэма, которая вельмі стрэсовая, ці, напрыклад, вельмі моцныя пачуцці, ты пераходзіш на мову мамы, ну, умоўна кажучы. Таму Ёсць я такое. чую пра тое, што, ну, што она пачынае выплываць проста. Гэта проста нейкі такі механізм, што траціш кантроль проста так. І мозг пачае Префронтальная кара проста такая. Так, да, вось. пабачэнне проста. Так. У вочах туман і ўсё, і паплылі. Акрамя апошніх год, як я так пачула, ці адчуваў раней ты некую перадузятасць увогуле да сябе, як да іншаземца? Ведаеш, гэта было, магчыма, недзе там нейкі... Добра, вось, памятаю дзве сітуацыі. Цягам першых 17 гадоў. Адзін раз гэта калі знаёмы знаёмых, адчувалася, што чалавек не любіць вось іншаземцаў, асабліва з усходу. І аднойчы, гэта было прыкладна гадоў 10 таму, я ехаў у гарадскім транспарце, і за мной сядзелі два гопніка, якія паміж сабой размаўлялі, і адзін з іх там падчас размовы сказаў: «Боже, як я ненавідзу беларусінов». З нічога. Там была размова вось такая ксенафабічная. Вось. Ну і гэта было ўсё. Вось. А цягам апошніх 2 гадоў, ну, яно ўсё ж такі адчуваецца. Просто вось, да прыкладу, я недавно шукаў кватэру. Я тэлефанаваў і казаў, што там jestem беларусінам, але з польскім абыватэрствам, ну, бо у шматлікіх аб'явах напісана, што толькі для асобаў з польскім абыватэрствам. Але і так у размове выходзіла нешта кшталту: «Ну, wie pan, że u nas w Polsce...» Это как в тиктоках: «У нас в Польsce...» Вот это вот, да? Один раз я просто вось развярнуўся на пятцы, сказаў «до відзення» і ўсё, і пайшоў просто вось. В кватэры вісела яшчэ 2 месяцы, я глядзеў. Вось недавно я толькі зняли. Так і мы добра. Ведаеш, как ты адчуваю такую інтэнцыю, нібыта пачаць распытваць, як ты адчуваеш, чаму гэта, але мне падаецца, ваш в падкасці «Зроблена в Польше», в прынцыпе, вы пра гэта багата кажаце, асабліва в апошнія выпускі, таму, калі ласка, паглядзіце меркаванне Кірыла. І якраз да падкаста. Як табе увогуле зараз сябе перажываць як падкасцерам? Я дагэтуль не магу звыкнуцца часам. Чаму? Або гэта нешта вось пра тое, да чаго я зусім не рыхтаваўся і чаго зусім не планаваў. Так? То бок я нешта пачаў пісаць у Твітары. Просто так. Просто, ну сапраўды просто. Яно неяк разляцелася. А з якой, ну, помнишь, вот, ну, ты вот в этот Твиттер, да? Я так кажу, как будто бы я ніколі там не читала. Чаму я прыйшоў у Твиттер? Да, чаму ты прыйшоў у Твиттер? Ой, гэта цікавая гісторыя. 21-22 год. Я на той момент карыстаўся просто Фейсбуком. Як сапраўдны міленіал, дзед. Сядзеў у Фейсбуку, пісаў хейтарскія каментары. Ты тот самы, так? Я тот самы. І мяне мадэратары ўвесь час адпраўлялі ў бан. Скончылася ўсё тым, што ў 2023 годзе з 365 дзён, якія лічаць год, я прыкладна на 290 дзён правёў у бане. Што ты пісаў? З мяне ўжо жартавалі знаёмыя, што, верагодна, у офісе Фейсбука ёсць нейкая сцяна плачу, і там вісіць твой партрэт, вось, у які кідаюць дарцы. Пры гэтым я асабліва нічога не пісаў. Ну, просто ў Фейсбуку такая цэнзура, што просто вось нават за нейкае там абсалютна неабразлівае слово. Я памятаю, што калі было абмеркаванне гэтай війны на Брексіту, я напісаў каментар, што так ім гэтым англічанам і трэба. Ніхто не хоча іх вяртання назад. І мяне завалілі на 30 дзён. Ну, слухай. Ну, гэта ж не хейт. Я ж любя. Пасіф-агрэсів просто, але за пасіф-агрэсів я, я не ведаю, чаму баніць. Дык вось. І, а тут жа пачалася вайна, вядома. Ось, і я таксама пачуў, што вялікі ўздым жадання больш карыстацца беларускай мовай. А так як я ў Фейсбуку быў забанены, то я нейкім чынам, я ўвогуле раней не карыстаўся з Твіттера. Я просто нейкую спасылку націснуў, увайшоў у Твіттер і, о боже, якія тут срачы. І няма цэнзуры, нікога не баняць. Божачкі, просто задавальненне, сэрцайка радуецца. Ты знайшоў сваё месца. І вось так яно неяк закруцілась. Так, і вось ужо амаль што 3 гады, можна сказаць, актыўнага карыстання.
І ти кажаш, што ну паўсюль яшчэ не звыклы да вось гэтага этой ролі, то што ты вядоўца падкаста? У нейкі момант усе пачалі казаць, што пілі нешта, рабі. Досведу увогуле нейкай медыасферы у мяне было менш чым мне ніж зэра. Ось. То бок я тыктокі нават не любіў ніколі глядзець. Але ў цябе адукацыя піар. Але Я разумею, што ты не ведае, але яна была яшчэ, скажем так, калі тыктока не было. Ну, Ось. ладно. У той момант усё было зусім інакш. Ось. Ніхто нават не думаў, што будзе YouTube, тыкток і вось усё гэта. Я проста пачаў пісаць. Так? І вось тут, верагодна, сказалася тое, што адукацыя. Ось. Бо былі выбары 23-го года, я пачаў у Фейсбуку, прабачце, у Твиттері на гэты конт пісаць трэды, вось яны разляцеліся, і потом вось мне напісаў Макс, што «А не думаў ли ты?» І я ў гэты момент, божачкі. Ты мяне пачуў, Ты да? мяне пачуў. Вось мы не знаёмыя, але ён звярнуў на мяне ўвагу, так? Божанька ў сэнсе. Максім. І Максім таксама. Божанька праз Максіма, вось, скажем так. Перст Божий. Вось. І, ну і карацей, вось так вось сустрэліся два беларусы на каву, і вось хутка будзе гадавіна, як мы робім падкаст. Дзякуй. Ці адчуваеш ты сябе зараз медыйным? Медыйным не асабліва. Але калі нехта падыходзіць на вуліцы і кажа: «О, ёсць ужо здарова!» Учора было. Пратрындзелі з дзядзенькай просто ўсю дарогу, мы жывем побач, як аказалася, вось амаль што ўсю дарогу з цэнтра. Беларус, так. Ось, і такое здараецца ўвесь час. Там, дарэчы, гэта сапраўды прыемна. Ось, бо гэта паказвае, што мы робім слушную справу і карысную для іншых людзей. Гэта круто. Калі пабачыце нас з Максам у горадзе, падыходзьце. Рабіце, это вельмі прыемна. І падтрымлівайся нас праз Баймі Кофе ці Патрыён. Ці адчуваеш ты Польшу цяпер сваім домам? Я нават вельмі добра памятаю гэты момант, калі гэта сталася. Гэта было вясну 2012 года, і ў мяне скончыўся пашпарт. Кончыўся, яшчэ не скончыўся. І я памятаю, як я сеў у аўтобус на плацу Красінскіх у Варшаве. Там тады знаходзіўся ўжынт да справ цудземцаў на вуліцы Двугей на той момант. Зачыніліся дзверы перад маімі вачыма, ось, і перад маімі вачыма прыязджаў будынак Верховнага суду. І ў той момант я падумаў: божа, як я не хачу адсюль з'язджаць, бо гэта мой дом. І вось у той момант я проста вось усім сваім арганізмам пачуў, што гэта мой дом. Вось гэта мой дом, які я кахаю, і што я хачу быць тут. Так, прям мурашки побежали зараз, калі ты так сказаў, потому што я яшчэ пакуль не адчуваю. Ведаеш, вось з досведу маіх знаёмых, сяброў, якія жывуць тут таксама доўгі час, кожны мае свой вось гэты парог. Нехта праз 2 гады, нехта праз 5. І у кожнага свае сэнсы. А нехта ніколі. Так. Ось, і гэта, на мой погляд, абсолютно нормальна. У кожнага з нас ёсць свае трыгеры, і часам для кагосьці гэтыя трыгеры могуць быць проста крытычнымі. Ось, і я таксама разумею людзей, якія могуць, напрыклад, з'ехаць і праз 20 гадоў побыту. Ось, не лічу гэта чымсьці дзіўным. Ось, гэта абсолютно нормальна, усе мы людзі. Так. Ну, мне падаецца, это і пра сэнсы, і пра досвед, і пра то, што ты лічыш, да, вот этот канцэпт дому, што это такое ўвогуле для цябе. Канцэпт дому і людзі. Усё круціцца вакол людзей. Ось, калі ёсць людзі, адносіны, стасункі, калі ёсць нейкае асяроддзе людзей, з якімі табе комфортна, то нават калі табе цяжка, то табе будзе добра. Ось, бо гэтыя людзі ствараюць вакол сябе атмасферу, бурбалку адпаведную. Ось, і ў такі момант проста яны могуць зачапіць цябе як якар, ось, і ты застанешся. Калі гэтага не будзе, то можна і з'ехаць. І гэта будзе нармальна. Кірыл, дзякуй вялікі. Дзякуй, што падзяліўся, таму што мне падаецца, ну, там, на мой погляд, дзяліцца сваім шляхам это досыць уразліва. Я таксама табе вельмі ўдзячны і вельмі спадзяюся, што нашым гледачам спадабаецца наш новы фармат. Вось, таму, калі ласка, пішыце каментары, распавядзіце, ці хацелі б вы пабачыць чарговыя такія выпускі, і мы з радасцю разам з Таняй зробім, запілім чарговыя эпізоды і пакажам вам гісторыі іншых беларусаў, якія жывуць у Польшчы.
Подписывайтеся таксама на мой падкаст «Працавацца» на Ютубе, на Спотифае. Спасылкі будуць у апісанні. І да новых сустрэч. Дзякуй табе. І табе таксама дзякуй. Пакуль усім. Ці ёсць штосьці, што б табе яшчэ хацелася наконт некага свайго шляху тут сказаць? Блин, не ведаю. У меня просто Макс Корж в голове. Я так і зразумела. Ён мне Таму перебівае можа- думкі. Ось.